ні быў, дарослы ці малады, сялянін ці студэнт, рабочы, настаўнік, вайсковец ці інжынер. Ведай, што найлепшы твой твар, вопратка твая, душа твая, беларуская мова. Хто забыў сваіх продкаў, сябе губляе. Хто забыў сваю мову, усё згубіў. Добрый дзень, я Даша. Прывітанне, шаноўныя сябры. Мяне завуць Даніла. Сёння, 21 лютага, у календары ёсць такое свята – Міжнародны дзень роднай мовы. І мы віншуем усіх настаўнікаў і вучняў нашай школы. Ён быў абвешчаны ЮНЕСКО. З прапановай увесці такі дзень выступіў Бангладеш. Гэта былы ўсходні Пакістан, дзе 21 лютага 1957 года за права вучыцца на роднай мове загінулі 5 студэнтаў. Трэба адзначыць, што сярод 25 суаўтараў рэзалюцыі ЮНЕСКО аб гэтым свеце была і Беларусь. Гэта свята нагода яшчэ раз задумацца аб лёсе той адзінай, той, которой мы завем матчынай, на якой думаем, на якой вымавілі першае слово і на якой размаўлялі нашы продкі. Беларуская мова прайшла доўгі гістарычны шлях, на якім былі як часы росквіту, так і часы зняпаду. Былі нават такія перыяды, калі яна ледзь не знікла. Нашы бацькі, дзяды і прадзеды нямала зрабілі, каб беларуская мова была прызнаная як роўная сярод іншых моў свету. І мы прапануем, давайце сёння будзем разам з тымі, хто думае пра яе будучыню. Давайце размаўляць па-беларуску, бо заўтра наша мова нам і вам стане неабходнай. Дастаткова зусім мала. Просто паспрабаваць адзін дзень у год, это 21 лютага, сябрамі, знаёмымі ці незнаёмымі, просто паразмаўляць па-беларуску. У фармаце сённяшняга свята ў нашай школе мы прапануем вам акунуцца ў чароўны свет роднай мовы, паслухаць, як гучыць яна. Наш дзень мы пачынаем з акцыі «Далучы сваю далонь». Калі ты за тое, што беларус павінен ведаць сваю родную мову, далучы сваю далонь. Напрыканцы дня палічым далонкі і скажам іх колькасць. 100 разоў шукай другой красы, а тым больш, што свет даўно не вузкі. Ды калі ты не бязродны сын, гавары са мной па-беларуску. Сёння мы праводзім яшчэ адну акцыю. Гавары са мной па-беларуску. Паслухайце. Калі чуеш прыгожую мову майстроў слова або чытаеш беларускіх класікаў, то не перастаеш здзіўляцца прыгажосці і мілагучнасці беларускай мовы. Магчыма, гэта і не нова, што слова зверне на сябе, а хто не любіць роднай мовы, той любіць толькі сам сябе. Родная мова шмат не патрабуе, але калі ўжо назваў яе роднай, калі лічыш яе такой для сябе, павінен жа быць перад ёй нейкі абавязак. Нашы бацькі, дзяды і прадзеды нямала зрабілі, каб беларуская мова была прызнаная як роўная сярод іншых моў свету. Сёння ў свеце шмат цудоўных моў. Адны з іх вабяць сваёй прыгажосцю і непаўторнасцю, другія – мілагучнасцю. Але ў кожнага чалавека ёсць толькі адна родная мова. Менавіта на гэтай мове ён размаўляе з роднымі, сябрамі, знаёмымі. Я вельмі люблю родную мову і ганаруся, што нарадзілася на гэтай зямлі. Максім там казаў, няма ніводнага вобраза, пачуцця, якіх не змагла б перадаць нам наша мова. Якое слово на беларускай мове для вас самае прыгожае? З такім пытаннем мы звярнуліся да вучняў нашай школы. Матуля. Радзіма. Татуля. Беларусь. Калі ласкай. Хлопчык. Дзякуй. Мова. Са святам роднай мовы мы з Данікам вырашылі павіншаваць і жыхароў нашага горада. Дапамагалі нам Алёна і Надзея.
нове свято. Дякую, дякую, Дня вельми Мазовського дякую. Ласка. Дякую, мои вы деточки, мои вы внучечки. Ну, Желаю тебе крепкого здоров'я, щастя, всього самого лучшого. дякую. Дякую. Тобі ласка. Віншуємо і вас зі святом. Зі святом. Здравия зі святом, желаю вам здоров'я, всього самого найліпшого. Дякую, тобі ласка. Зі святом, желаю вам здоров'я, всього самого найліпшого. Дякую вам, дівчинки, вивчайте нашу родну мову і не забувайте про спадщину. Усього вам доброго. Мы побывали у майстроўскім цэнтры рамёстваў і наведалі выставу работ у тэхніцы пэтчворк майстра з Мінска Анастасіі Лях. Вось и подошел до завершения наш святочный день. 786 долонек разместилось на листах. Роднае слово. Дзякуючы яму мы пазнаём жыццё, навакольны свет, вывучаем гісторыю і заглядываем у будучае. У знак наших сегодняшних сустрэч мы покидаем на памяти вам 9 заповедей. Мову родную бережи, Мовай роднай даражы, мову родную шануй, мовай роднай не гандлюй, мову родную люби, мовай роднай не кідай, мову дзецям перадай. мовы не аддай на здзек, толькі з ёю жыцця век. З вами были Даша? и Виталик. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До встречи!